Значэнне хора ў царкоўным богаслужэнні. Гэтае і іншыя пытанні абмяркоўваліся на першым з'ездзе рэгентаў Брэсцкай епархіі. Суправаджэнне богаслужэння ў храме спецыяльнымі спевамі не проста дадатак да службы, а таксама зварот да Бога, своеасаблівая частка малітвы вернікаў, гаварылася на форуме. Накопилось очень много проблем в хоровом исполнительстве и, в частности, в православной церкви. Конечно, проблемы возникли раньше, это, наверное, лет 10 назад, когда закрыли большинство школ с хоровым уклоном. Малавядомы той факт, што практыка правядзення падобных з'ездаў была закладзена ў Брэсце ў канцы 20-х, пачатку 30-х гадоў 20-го стагоддзя. У 1926 годзе ў Пінску прайшлі місіянерскія курсы для духавенства і псаломшчыкаў. Старшыня місіянерскага савета палескай епархіі, настаяцель кафедральнага сабора ў Брэсце Стэфан Жукоўскі і яго намеснік вырашылі змяніць іх фармат і поўнасцю прысвяціць царкоўна-певчаму мастацтву, служэнню рэгентаў і псаломшчыкаў. Менавіта ад першага з'езда вядзецца адлік юбілейнай даты 90 гадоў. І зараз наспеў час абмяняцца вопытам, выпрацаваць падыходы і традыцыі, удасканаліць нотны матэрыял. Тым больш, што ёсць спецыялісты, якія вывучаюць і займаюцца гэтымі пытаннямі на прафесійнай аснове. Литургия – это явление, которое, во-первых, отвечает на антропологические вопросы. Поэтому, говоря про церковное пение, говоря про церковное служение, говоря про литургию, мы должны говорить про человека. И на самом деле вот это духовное качество человека, оно определяет качество литургии. Царкоўныя спевы ў рускай праваслаўнай царкве не павінны быць падобнымі да эстраднага выканання. Гэта асаблівы від мастацтва, дзе харысты служаць Богу сваім голасам, азначалася падчас выступленняў. От красоты пения зависит многое. Пение – это беседа с Богом, пение – это миссионерское служение, пение – это выражение нашего духовного состояния, нашей души. Поэтому пению необходимо придавать огромное значение. Юрий Печур, Василий Полховский, телерадиокомпания «Брест».